Сёння прыязджае цесть Василий Фёдорович. Будзем карацей, як будзе што выглядаць, ён будзе выкладваць нам сценку цэгляную з той самай цэглы з печкі. Будзе ісці сценка адсюль, вось так, і вось так. Ну, прыкладна гэта я так праекцыю малюю ў паветры. Гэта будзе зачынены пакой, у ім будзе ванна, ну, то не ванна, будзе душ, туалет, карацей, будзе вялікая прыбіральня. Уваход будзе праз гэтыя дзверы з таго боку. То бок мы вырашылі ўсё ж такі гэту сцяну не выразаць, мы яе проста зашыем. Атрымліваецца, там будзе такі з таго боку паміж гэтай сцяной і там грубкай будзе такі маленькі калідорчык. Там направо будуць дзверы ў спальню, а налево будзе вось гэтая дзвер, гэтыя дзверы, і будзе ўваход у душ. Ось так. Ну, а тут уже так будзе кут, тут будзе кухня, тут будзе вялікае акно, тут канапу, стол, ну, гэта уже будет, конечно, в далекім у будучыні. Ось, так што буду зараз гэта ўсё выносіць і вызваляць месца. 4 года прожил, и все новое что-то вокруг. Что-то новое. Не получается, что уже в жизни все попробовал. Да. Все по-новому. Классно, Понял. Цемент мне все намешать, какая разница? Я не понимаю, песок подвезли, это все дешевле было. 7 рублей за мешок, а с мешка цемента получится 3 таких. Угу. Так, ну-ка, это мы заходим про другие двери. Опа. Опа. Вот такая пригожусь. Альфа. Спасибо, заплатил все. Чайка. Я не забыл, Че? Василий Иванович. Чапаев. Ну, Чапаев. Ну да. Да, люди. Жбубзя, ты же лежала, что, спишь? Ой, спить Бубзя. Шух. Это печная цегла. Конечно, да. Ну-ка. Вот что я казал. Там у нас будет душ, туалет. Тут кухня, такий уваход. Ты заходишь. В этом боку будет кухня. Тут будет великое окно 2,70. Такое великое, на 3 частки. Ну, а тут будут, типу, может, там, канапа, стол. Мне так уже, целый день. Я сегодня 4 разы возил это самое. Что тут психисты? Ха-ха! Одни блогеры! А кого ты снимаешь? Я себе снимаю. Не. Темно. Короче, от раніцы працуем и вось так столько заробили. 4 разы ездил на Новогрудок, привозил цеглу, потому что не хапило. Ну, занадто мало с печки. Пришлось працуем. Что ты, малая, что? Что это такое? На улицу? На улицу. На двор пошла. Другі день працягваецца эпопея з сцяной. Ну, не то, как бы эпопея, карацей. Гісторыя ў чым? Приехаў цесть. Ён выкладвае нам сцяну для... Ну, там 2 сцяны. 2,8 на 1,8. Она такая кутовая. Это под душ, туалет у нас асобная будет. Спочатку планавалі ў адным месцы, зараз будзе ў другім. Планавалі гэту сцяну выкладваць з той цэглы, якую я назбіваў з печкі. Прыехаў цесть, кажа, ну ты што, гэта несур'ёзна.
трэба болей. І як аказалася, ён цалкам мае рацыю, што трэба болей, і трэба нашмат болей. Пры тым, што з печкі, каб уся цэгла была, можа бы, і хапіла на больш, але ж, зразумела, з часам, з разборам, там шмат цэглы пабілася, пакрышылася, таму цэлых і ці хаця б паловачак не так і шмат. Ну, шмат, але недастаткова на такую вялікую сцяну. І што вы думаеце? Першы дзень я рабіў, падаецца, 3 ходкі у Новагрудак па цэглу да аднаго чэліка, прывёз 200 з нечым штук, таму што ў машыну прыкладна я закідаў па каля там 70, я думаю, што, ну, самі уявіце, гэта пячная цэгла, яна важыць, адна штука каля 4 кілаграм. Ну і зразумела, што калі ты закідваеш сабе 70 цаглінак у багажнік, мой Fusion на 1,4 літры, па-першае, ён прасядае добра, а па-другое, ну, каб ён яшчэ цягнуў, каб не паламаць там нічога сабе. Таму вось за 3 падходы. І ўсё выкладывалі, збіралі нейкую цэгла, яшчэ печка, яна сама па сабе яшчэ складваецца з цэглы з рознай. Там, калі збіралі гэту печку, пэўна, збіралі з таго, што ёсць. Таму што ёсць шырокія, вузкія, высокія, тонкія, розныя. І цесць выкладваў, як ён кажа, ну тут выглядае, нібыта нагой выкладвалі сцяну, просто што яды ўсе розных памераў. А вы ж, я думаю, хто хоць крыху працаваў з цэглай, з кладкай, ведае, што за гемарой, калі цэгла розных памераў. Гэта ж узровень трэба трымаць. Гэта там недзе раствора трэба болей, там меней, карацей пачынаецца свістапляска. І вось я еду сёння зноў ужо на новае месца, дамовіўся да нейкай пані, жанчыне патэлефанаваў учора, даюць па 20 копеек за одну штуку. Зараз буду... Зараз буду это самае, з'езджу, яшчэ 100 штук трэба ўзяць, і мы скончым. Заглух, сабе уяўляеце? Так, правы на капот. Так что это самое, что 100 штук, 2 разы по 50 з'езджу. Типу, я могу более чем 50, але все равно 100 не улезе, тому это самое, все равно придется у 2 ходки ехать из Новогрудок. О, короче, такие прикольчики у нас. Просто поглядите, прилетел. Хочет там хату себе робить. Буслик. Ты просто сел. Я, конечно, мару, как у нас тут бусел жил. Давай, не соромся. Хатку роби. Видос, думаю. Оп. Кайфы. Кайф. Что прохладненько. Так. Гэта основа з-пад печкі. Вось мы зараз вымятаем. Паглядзіце, які прикольны выглядае. У нас тут типу будзе кухня. І ёсць у нас ідэя. Вось гэта просто пакінуць. Ой. Ліст зваліўся. Глядзіце. Ну.
почистить. Глядите, прикольно. Ну, и будет такая подлога. Кайф. Вот такая стенка. Шмыга малая. Так, ну тут трохи, глядите, подбивали эту самую глину. І ось воно виглядає так. Яны не супер-пупер там іншие стоять. Нет, это не это, наверное. Ну так, так крыху ворушаться. Але агул виглядає пришпільно. Такий приколдес. Тут, типу, буде кухня. І з такою подлогою. Як вам? Музишин, конечно, огонь. Так, это будет покуль моя майстерня, мой куток. Стенка. Как вы зразумели, теперь глядите. Мы заходим. Зараз тлумачу, что будет. Ось тут будет калідорчик. Калідорчик. Этой двери не будет. Этих дверей. Тут будет один покой. Потом мы идем праз калідор. Тут так само сцяна, уваход у спальню. І тут двері. І тут буде ванна, туалет. У бок атрымліваецца ось такі калідорчик агульны. І ось выход у... Тут буде душ. Хутчэй за ўсё, тут будзе унітаз. Нейкая там шафа якая-небудзь. Умывальник. Можно было зарабіць менш, але Катя кажа, што яна заўсёды хацела душ поболей, потому что у нас все ж таки в городе, сами разумеете, 2,5 квадраты умовно, а тут уже 5. То бок можно будзе і стаць, і сесці, і у двух можно будзе разысціся, калі там зубы чысціш, а так то один и другі толькі чысцяць зубы. У нас сегодня чистый аўторак. Ну, 5 рублей за душ у лазні. Ну-ка. Ну, ось. Тут перапранацца. Тут мыцца. Все, что трэба. Вот это дивные люди, могла бы это у шлем сесть. Помылись як люди. Ля, якія картины прыгожыя. А яшчэ во. Как бы пытание, а где яшчэ як не тут? Ну что ты, Пилипка, уже про тебя уже все забыли. Все кажут, только размол, что про Альфу. Пошел. Мне что я сегодня срачкой писал. Ну, знаете, что нечто не то съел. Приехали из лазни, помылись. Тесть съехал, ледь съехал. Годину мы, ну, полгодины мы его доставали. Да, як доставали. Гравій, то там дощ ішов, паўдні, пэўна. І все там намокло, і нават гравій той поплыў з гразю, з гэтай, все там перамяшалася, і карацей, ну, неяк выскочили, выехали. І я нешта такі, ну, расстроены нешта. Простое, што павінны былі прыехаць яшчэ заўтра, паслязаўтра, там 20 тонн яшчэ гравія добрага, але сказалі, што не паедуць, таму што дажджы, ўсё раскішае, карацей, гісторыя паўтараецца. Так што я ўжо думаў, што ўвогуле, што можа вада толькі ў якім маі будзе. Але набраў потым дзядзька гэты па вадзе і сказаў, што тэлефануе, кажа, ну што там, кажа, у вас? Я яму кажу, ну што, яшчэ хуже, чым было. Ну, и говорю, что вы можете, есть два варианта. Вы можете приехать поглядеть, потому что я все-таки накидал цеглы, там, в принципе, не блага, коли ось конкретно по колеи гэтай, якую я выкладывал, ехать, все будет добро. Ти кажу, приезжайте поглядеть, проедете, не проедете, будем бить, потому что я только за. И до меня, видите, что претензии таксама ж нельга нейкія прад'яўляць, таму што вось гэты участак, гэта ўвогуле не моя земля.
Гэта метраў за 50 да маёй зямлі. То бок гэта я нават не павінен у прынцыпе там нічога рабіць. Але ж я раблю, таму што мне гэта трэба. Так што вось я кажу, можете прыехаць паспрабаваць, праскочыце, будзем біць ваду. Я хоць сёння, хоць заўтра, хоць ноччу магу, давайте біць. Кажу, ці калі не можаце, тады будзем чакаць які-небудзь май, каб усё высохла ўжо так грунтоўна. Ці там, як там, пацяплее ўжо моцна, і тады ўжо будзем рабіць. Карацей, што? Нешта такое сабе. Нешта крыху я стаміўся ваяваць з гэтай дарогай. Ось распаліў печку, зараз будзем класціся спаць. Памыліся, зараз пап'ем гарбаткі і будзем спаць. Не, я яшчэ пагляджу серыял Fallout. Трэба яшчэ 4 серыі паглядзеў, трэба даглядзець нейкім чынам жа. Так што вот зараз ляжам ды і будзем глядзець. Все, заўтра ўжо працаваць, заўтра ўжо гульнявыя навіны рабіць, ужо копіць, працаваць рукамі, трэба крыху папрацаваць і языком, галавой, парабіць гэты сам відосікі памантажыць на камплектары. Все, усіх абдымаю, добранач. Пральная машина за 11 рублёў. На Wildberries. Нечто ж крутить. Лучше, чем ничего здесь такое. Смешно. Глядите, як близко. Ты чего набрешешь? Альфа бусла гоняю, ёкарно будет. Только он прилетел другий раз. Знову сел на тое дрэва, сядзеў. Но у нейкім ідэальным сусвеце, конечно, на тое дрэва трэба залезці. І пакласці якое кола, у мяне якраз і кола ёсць. Ось, але я не полезу, слухайте. Это занадта высока. Каб вы разумелі, гэта пэўна. Не ведаю, колькі паверхаў. 5павярховая хата. Тут вельмі высока. На відэа можа падавацца, што некае маленькае дрэва. Насамрэч там трэба быць здаровым. Так, приехали в прачечную. Забрать. 2 дні сдавали. Так вот, ось так виглядає машина чоловіка, у якого машина чисто утилітарна прилада. Так, это и отдали нам ось это самое. Крыловскую ось так отдали. И все. Подається, що правда попрали. Так, Аля. О, нечто привез 3 тачки, 3 цеглы, голова нечто за это самое закружилась. Занадто моцной кавы попил. Вот что же 30+. Маль 35. У нас 30+, называется 35. Я уже стелефоновался с водой, потому что надвор'е ўсё горш і горш, і паказвае, што ўжо на тыдні там зноў ледзь не кожны дзень нейкія залівы, дажджы. Дарога, глядзіце. Я ўжо прысыпаў, ужо раблю другі слой. Там цэгла ўжо прысыпаная, і я па ёй ўжо, у прынцыпе, нармальна езджу. А вот ужо не так страшна. Паклаў. Гэта ад матраца, металічныя спружыны. Я іх прысыпаў. Зверху зараз выкладываю цеглу, тут будет сапраўдная такая брукаванка амаль што. Вось я выкладываю якраз под калію, раблю раўней, каб не было вось гэтага схіла. Канешне, схіл не стромкі, але калі пасля дажджоў усё размывае, раскісае вось гэты схіл, і калі машына цяжкая, і тады сцягвае ўніз, і ўсё, і ніяк не выбрацца. Таму ў першую чаргу я зараз выкладываю вось гэту калію асноўную і падымаю дарогу.
То ўсё насамрэч доўга, вельмі доўгі працэс. Таму што трэба ўсё выкласці, прысыпаць. Там ёсць месца, дзе ўжо два слаі ўжо цэглы. Зараз я тут выкладваю. Тут самая такая вялікая ямка на пад'ёме. Это калі спуск. Калі з'язджаеш, тут яна ажно вось так. Зараз я выраўніваю. Тут добра. Зараз можна будзе ўбачыць, як. Так, шмяга малая. Вось такая калія разбіваецца. На відэа не супер бачна, але Карацей, што вось. З такой глыбіні. Шмяга. Усё ў кадр хоча ўлезці. Актрыса. Актрыса пагарэлага тэатру. Ось, вы зараз, дарэчы, можа будзе бачыць, якая глыбіні траншея. Это так глыбока прасядае. І вось там не бачна, канешне, але ось тут ужо цэгла накідана, і там такі ўжо ўзровень. І вось тут, калі тут яшчэ можна захраснуць, то тут ужо так добра уже накідана. Ужо добра, бачыце. Карацей, вось такую дарогу раблю. З усёй цэглы трэба выкласці, каб машына не захрасла. Нават у дождж ўжо будзем рабіць ваду. Кто там? На кагосьці брэша. Вось так выглядае праца. Тут сяджу, рыхтуюся. Тут сачу за малой, каб нічога не пагрызла. Будзем рабіць зліўную сістэму на кухні часовую. Гаворым ціха, таму што там за стенкай жонка працуе па камплюктары. Гэта карацей з кухні. Я зрабіў дзірка. Дзірка не самая прыгожая. Што рабіў ланцуговай пілой. Нема нічога іншага сур'ёзнага. Карацей, вось выпусціў гэта ад сіфона патрубак. І вось зараз ад сіфона я буду падрубацца. І пакуль часова на лета. Там у мяне бочка. Ну, просто трубу пушчу, каб гэтыя вёдры з памыямі не цягаць. Вось бачыце, вось сюды адтуль. Вось трэба працягнуць трубу, ну тут метраў 5. Ужо ўсё набыў, зараз буду паціху монтажыць, пакуль там жонка ў хаце працуе. Рабіў, ўсё было добра, і не хапіла аднаго раструба. Карацей, муфтачкі. І вось упершыню, ну, ўжо трэця, можа, спроба, ўжо зразаў. Напаяў, тыпу, адразу на трубу. Вось, з дапамогай гарэлкі. Я думаю, што так людзі робяць. Падаецца, вельмі няблага, пластык сплавіўся. Дзірак я, нешта, не бачу. Тым болей, гэта не напорная каналюга. Нават дзе, калі маленькая дзірачка і будзе, нічого страшного. Калі што, просто потым набуду муфту, гэта выразаў і ўсё уторкнуў. Зараз пайду змантую і пакажу вам. Уніс. І туды. Так што зараз жонка дапрацуе, яшчэ гадзінку ёй. І будзе урачысты старт каналізацыйнай вады. Я думаю, што ўсё будзе добра. Так, гэта трэба было зрабіць яшчэ пару гадоў таму. Ну, як ёсць, таму што гэтыя вёдры, вось, гэта вядро, якое стаяла там у нас на зліве пад умывальнікам. Самі разумееце, кожны раз яго выносіць, пах увесь час. Ну, не скажу, што пах настаяў, але ж было не вельмі комфортно. У нас урачысты пуск вады. Давай! Ну,
Перемога! Ха-ха-ха-ха! Ну, все добре. Якби, чого я не повинно провірю? Яще тут злучення. То, що я тут наварив. Що вона робить? Вона отдай! Шмига малая. Ну все, тяче. Ля, ну, малайчина які. Ну що ти? Ну,